супернікаў. Ну і ці надта ёсць шмат фанатаў у асістэнт трэнера, асістэнты два нават, Андрей Шалмадзеев і Берасці пераходзіць на другое тысячагоддзе свайго існавання, свайго жыцця, якога прапусцілі наперад, але здолелі прабіцца. Але падае Ціхановскі. Ох, пакаціў як на Букаткіна. Зрабіць гэта, зрабіць задзел ужо ў стартавым матчы першага кола. Ну, бачыце, Александр Яцкевіч, вось пра што мы і казалі. Ці будзе адскок, які ці мяч будзе рыкашэтам ісці да футбалісту. Яцкевіч не трымаўся, адразу прабіў, не чакаў такога моманту Роман Сцяпанаў. Ну, простую трансляцыю матча чэмпіянату Беларусі па футболе ў першай лізе паміж камандамі Рух Берасці, Крумкачы Менск. Пасля першага тайму не падаюць гаспадары поля. Фамічоў уважліва глядзіць за гэтым мячом. Адзін-два разы разгуляць кутні футбалісты Руху. Дапамагаюць Андрей Шалмадзеев і Александр Дзямешка. Зараз Сцяпанову прыйшлося згуляць даволі жорстка, выбіць мяч. Вось небяспечны момант, небяспечны удар. Мяч праходзіць нізам, але удалося яму затрымаць мяч у полі і аддаць яшчэ Кірылу Казакову. Казакоў з мячом аддае Жданку. Ну, хто дапаможа? Савосцікаў тут блізка, але не ідзе ў цэнтр. Каціць Савосцікаву мяч. Як гэта Максім не трапіў у браму? Ну, гэта ўвогуле выпадак, які, зразумела, можа быць пакараны футбалістамі. Булойчык. Удар не атрымаўся. Руха. Небяспечная падача. Фамічоў памыляецца. Добра, што там... мяч пакінуў межы поля ўжо. Добра, што там апынуўся Алексей Рудзінок. Левым флангом сваім любімым ідзе наперад. Уваходзіць у штрафную пляцоўку, прастрэльвае, тут нікога няма. Сергея Кузьмініча больш дапамагаць абаронцаў. Вось небяспека. Футбалісты Руха. Яшчэ адна апошняя атака. Становішча па-за гульнёю. Здараецца ў Дмітрыя Германа. І пайшла апошняя хвіліна сустрэчы. Пайшла апошняя. Размаўляем падчас наступнай нашай трансляцыі у чарговым туры праз тыдзень. Крумкачы будуць гуляць са Смаргонню з думкамі пра тое, каб набыць яшчэ 3 пункты. Свята сёння ў Крумкачоў. Віншуем яшчэ раз. Спачуваем Берасцю, жадаем камандзе, калі яна сапраўды імкнецца ў найвышэйшую лігу ўсё ж дасягнуць гэтага. Наперадзе яшчэ шмат матчаў, а Крумкачы набіраюць чарговыя 3 пункты. 20 пунктаў зараз у Крумкачоў.